8 верасня гэтага года наш музей, музей беларускага кнігадрукавання, адзначыў сваё 30-годзе. Гэта вельмі важная з'ява ў культурным жыцці не толькі Полачыны або Віцебшчыны, гэта ўвогуле з'ява ў культурным жыцці і музейным жыцці ўсёй Беларусі, таму што гэты музей адзіны ў нашай краіне, які расказвае пра кнігу не проста як пра прадмет матэрыяльнай культуры, але як з'яву культуры духоўнай, пра тых асоб, якія датычацца да з'яўлення, да стварэння, да распаўсюджання кнігі ўвогуле па тэрыторыі сучаснай Беларусі. Да свайго юбілея мы падрыхтавалі цікавую выставу, якую назвалі «У самы жывы з усіх музеяў з пажаданнямі». Гэта выстава выданняў з дароўнымі надпісамі, якія калісьці ў сваіх кнігах або ў кнігах, падораных нашаму музею, пакінулі тыя асобы, якія наведвалі музей. Гэта былі паслы розных дзяржаў, гэта афіцыйныя асобы, гэта прадстаўнікі міністэрства, гэта і, канешне, беларускія пісьменнікі і паэты. У нашых фондах ёсць выданні з дароўнымі надпісамі класікаў беларускай літаратуры, Янкі Брыля і Светланы Алексіевіч, і Вольгі Іпатавай, і Васіля Быкава, і шматлікіх іншых. Ну і, канешне, частку экспазіцыі мы прысвяцілі палачанам, тым, чый лёс звязаў з Полачынай, бо тых, хто нарадзіўся на Полачыні і праславіў сваю родную зямлю ў літаратурным асяроддзі. У музеі беларускага кнігадрукавання прадстаўлены самыя розныя старажытныя матэрыялы для пісьма. Гэта камень, гэта гліна, таксама папірус, першы універсальны матэрыял для пісьма. Ну і таксама, канешне, гэта пергамен, скура жывёлу. І адна з кніг, якая прадстаўлена экспазіцыі, гэта пергаменная кніга Тор, свяшчэнная яўрэйская кніга, знойдзеная ў нашым горадзе ў мінулым стагоддзі. Да таго ж, канешне, асобная зала музея прысвечаны кнізе сучаснай, кнізе папяровай, яе вытворчасці. Знаходзіцца ў адной з залаў музея і прэс папяровы, рэканструкцыя 18-го стагоддзя. У музеі прадстаўлены асобныя экспанаты, такія, можна сказаць, рэкардсмены. Самая тоўстая кніга ў музеі, сярэдзіна 17-го стагоддзя, маскоўскае выданне. І самая вялікая кніга музея. Гэта кніга «Каранацыйны зборнік», апісанне каранацыі імператара Александра II, вышынёй амаль метр. І важыць яна 26 кілаграм. Для лепшага разумення працэсу вытворчасці рукапіснай кнігі прадстаўлена і майстэрня для перапісвання кніг, так званы скрыпторый, лацінскае слово «скрыбас пішу». У келлі змяшаецца манах. Манах перапісвае кнігу пры дапамозе пера, хутчэй за ўсё гусінага. Магчыма, у такіх умовах і стварала кнігі знакамітыя Еўфрасіні, Еўфрасіня Полацкая. І з яе імем звязаны прадмет, які сёння знаходзіцца ў экспазіцыі музея, гэта пячатка Еўфрасіні Полацкай. Ну і перад вамі друкарня часоў Францыска Скарыны. Так магла выглядаць друкарня аж да 18-го стагоддзя. Асобныя два чалавекі тут працуюць, гэта друкар і наборшчык. Наборшчык збірае з літар словы, сказы і цэлай старонкі, а друкар з набранага тэксту ўжо друковае самі лісткі. Лісткі збіралі ў шыткі, шыткі сшывалі ў адзіную кнігу, ну і так рабілася ўжо кніга ў друкаваным выглядзе. Так мог рабіць кнігу сам Францыск Скарына. Адзін з самых вялікіх залаў музею прысвечаны час росквіту беларускай кнігі канцу 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Прадстаўлены выданні гэтых часоў, выданні, якія былі створаны не толькі на тэрыторыі Беларусі, а, напрыклад, у Пецярбурзе і таксама ў Вільні, бо гэтыя цэнтры таксама былі цэнтрамі беларускай культуры. Музей-бібліятэка прысвечаны асобе пісьменніка, прапаведніка Семёна Полацкага, яго творчасці. Ну, таксама прысвечаны выданням, якія стварыў Семён Полацкі, бо ён адкрыў адну з першых друкарняў у Маскве. І там выдаў адну з першых кніг, яка з'яўляецца падручнікам, адным з першых падручнікаў увогуле на нашых тэрыторыях ды ў свеце. Гэта падручнік «Буквар», магчыма, які быў створаны спецыяльна для навучання Петра I.